Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Сёння пазней, чым звычайна, але стабільна і якасна. Александр Кнырович, палітык-блогер у нашай студыі. Прывітанне, Александр. Добрый вечар, паважаныя сябры, напэўна, ўжо добрый дзень, Павел. Як звычайна, па пятніцах абмяркоўваем эканамічныя, палітычныя вынікі тыдня, галоўныя навіны, але вось сёння будзе, я так разумею, у нас выключэнне, таму што відэа на вашым уласным YouTube-канале так і не выйшла, якое мы маглі абмеркаваць, прарэкламаваць і гэтак далей. Ну, але мы яго ўжо мінулы раз парэкламавалі. Ну, там уже ж, мы ж пішам трохі раней, чым выходзіць, там ўжо ёсць 2 у чарзе, а магчыма будзе і 3 у чарзе. Але ж не будзем мы іх рэкламаваць так загадзя. Да. Заставім такую... Будзем рэкламаваць іх у час. Карацей, сябры, так ці інакш. У Александра ёсць уласны YouTube-канал, які так і называецца Кнырович. Заходзьце, падпісвайцеся. Ён, конечно, не менш экстрэмісцкі, чым YouTube-канал Еўрарадыё, ну, але калі вы ў бяспецы, калі вы не ездзіце ў Беларусь, не пакідаеце лічбавых слядоў за сабой, то, у прынцыпе, можна і падпісацца. Таксама ставце лайкі, ставце дызлайкі, калі вам не падабаюся я, не падабаецца Кнырович, але лайкі і дызлайкі, яны маюць для алгарытмаў Ютуба аднолькавую вагу. Чым больш іх, тым больш гледачоў у стрыма, чым больш гледачоў, тым бліжэйшыя дэмакратычныя перамены. Згадаў я, што некалі з паўгода таму вось прыдумаў так казаць, у прынцыпе, ну вось крэпенька так выглядае. Ну, пра што мы будзем размаўляць сёння, Александр? Нягледзячы ні на што, прынес Кнырович і сваю тэму, але, відаць, крыху пазней яна звязана з... Я вот не ведаю, журналіст, прапагандыст, блогер. Блогер. Да, ну вот это нейкі такі супярэчлівы жанр, удзельнік камісіі па памілаванні, дарэчы, да, мукавозчык, вось яго мы абмяркуем крыху пазней. Але давайте, дарэчы, з памілавання. Гэта бадай, што самая гучная такая вось навіна з унутранай беларускай палітыкі. Яшчэ 30 чалавек памілаваныя Александром Лукашэнкам. Сёння размаўляў з разумнымі людзьмі таксама, як і Александр, і выказаная дагадка, што чаму па 30 чалавек? Ну, таму што 30 гадоў ва ўладзе, то бок яны паўсюль тыкаюць сімвалізм вось гэты. 30 чалавек, таму што 30 гадоў, давайте вось адно за адно, вось так вось завязана. Слухайте, ну есть как бы у Путина есть вось гэта ж вот такая вера, ну, як у кожнага дыктатара ёсць такая... Я думаю, што і у нашага ўжо таксама. Чым далей, тым больш забабонаў всякіх розных. Ну, першае, ну, мы ведаем, што вайна ў Грузіі пачалася 8.08.08, а вайну супраць Украіны ён абвесціў 22.02.22. Таму ён яго, ну так, ёсць гэтая вера у лічбы, і, магчыма, у нашага таксама ёсць. Але як гэта, ну, ён так святкуе? Ну, типа 30-30-30. Намякае, што ўсё ўзаемазвязана, што у акта гуманізма ёсць канкрэтныя прычыны. А можа быць, гэта вось савецкая заведзёнка, што ўсё мусіць быць, калі адкрываецца новая станцыя метро. Ну, так. 7 лістапада. Я не ведаю, чаму і навошта, але дагэтуль гэта ўсё. Калі там нават подогнали, как на кнопку на АЭС. Вот, натиснули. Такой. Да, натиснуть. 7 лістапада. Вось, і все такое. Як, Александр, ваше стаўленне? Ну, відавочна, што цяпер гэта ўжо не выпадковасць. Да? Так. На пачатку ліпеня выпусцілі, але не 30, а там, ну, 19 чалавек, вядома. На пачатку жніўня заявілі пра 30, ну 30 прозвішчаў ніхто не апублікаваў, але шмат вядома, і вось цяпер яшчэ 30. А я думаю, яшчэ, прабачце, пакуль збірайся, калі на пачатку кастрычніка 30, лістапада 30, снежня 30, студзеня 30, лютая 30, то да выбару паспеюць выпусціць 150 чалавек яшчэ. Ну, гэта вы адабралі ў мяне думку. Ага, прабачце. Так, ну, гэта ёсць. Як мы казалі тыдзень таму, мы не ведаем падставы, мы не ведаем, што яго ў галаве адбываецца, але, ну, как бы найбольш верагодная ўсё ж такі версія, што гэта такая падрыхтоўка да выбараў,
і калі выбары пройдуць без крыві, а напэўна яны так пройдуць, то пасля выбараў будзе некая размова з захадам наконт, ну я ж цяпер трохі дабрэйшы стаў, чым был раней, ужо ж кагосьці выпускаю. Вось. Ну але пішуць, што сажаюць хутчэй, чым выпускаюць. Но самае галоўнае ў гэтым, канешне, мяне баліць сэрца, калі я бачу вось гэту інфармацыю пра Машу Калеснікаву, пра тое, што яна знаходзіцца за кратамі, і зараз яе вага 45 кілаграмаў пры росце 175 сантиметраў. Мы разумеем, што гэта выгляд, ну, вязня ў Асвенцыме. Што гэта амаль такое становішча, што зараз ідзе такое наўмыснае сапраўднае забойства чалавека, які знаходзіцца, ад якога ўжо няма 1,5 года ніякіх ну, ні званкоў, ні пісем, нічога не даюць і атрымліваць перадачы. Мы ведаем, што яна пасля аперацыі, і што пасля аперацыі, ну, нельга ўжываць тыя хачы, якія ёсць у калоніі, таму гэта наўмыснае забойства. І вось пасля таго, як гэта стала вядома, ну, ведаеце, я радуюся кожнаму з тых, хто выйшаў з-за крат, але я не магу радавацца шчыра, бо я памятаю аб тым, што адбываецца з Машай. Вось, і, канешне... То бок такія дваісныя эмоцыі. Ну, так. Як бы з аднаго боку, безумоўна. Так, вот... Реально ситуация настолько неоднозначная. Я хотел сказать, дякую вялікі, что выпустили. Ну, ну, слухайте, ну, яны посадили, яны выпустили. За что дякую. Несправедливо посадили и приадчинили, значит, дверы турмы. Да? Ну, добра, что выпустили, да? Але адначасова мы памятаем про то, что шмат людзей сядзіць і так далее. Як думаеце, як захад? Вось ужо трэба, каб ён рэагаваў. Вось ужо выпусцілі там умоўна 30 плюс 30 плюс 20 плюс 19, 80, 79 чалавек. Ужо трэба казаць, што мы заўважылі і рабіць нейкія крокі насустрач, каб выпускалі далей. Ці... Думаю, што не. І думаю, што гэта ўсё будзе ўсё ж такі пасля выбараў. Але ўпэўнены, што мы пасля выбараў пабачым тое, што некаторыя з палітыкаў будуць... называць здрадай з боку захада. Я аб гэтым мы ўжо не раз з вами тут размаўлялі. Я упэўнены, што пасля вось такіх крокаў, пасля выбараў пачнецца некая адліга ў суадносінах паміж Лукашенко і захадам. І гэта будзе выглядаць як здрада беларускаму дэмакратычнаму руху, але гэта будзе. І таму мы вось гэта пабачым, ну, пасля там праз паўгады, напэўна. І мы не можам, ведаеце, мы ў стане, калі мы не можам з гэтым нічога зрабіць. Гэта адбываецца без нас. Ну, калі, конечно, Лукашенко, Латушка не стане пасярод там Варшавы і не прыкуе себя нейкімі гэтымі самымі ланцугом да дзвяры Міністэрства замежных справаў. Я адразу падумаў пра мастака Паўленскага, калі вы... Ну, але я думаю, што все ж таки на такія перформансы разлічваць нам не выпадае. А ніякіх іншых там шляхоў і не застаецца. Ну, Александр, прычым такім вкрадлівым вы голасам пра гэта кажаце, ціхім і сумным, што я аб гэтым думаю. Я же сам да сябе стаўлю пытанне, а што я магу зрабіць? Што я магу з гэтым зрабіць, калі б я жадаў, каб гэта не адбылося, таму што вялікае пытанне, чаго я жадаю. Учора мы шмат размаўлялі аб тым, ну, не ў студыі, а прыватна, аб тым, што ёсць некалькі выхадаў, усе яны дрэнныя, што калі дацісківаць да канца Лукашенка, то адначасова ты ціснеш яго ў бок Расіі. Чым больш ты яго ціснеш, тым больш ён ідзе пад Крэмль, і ці будзем мы радавацца таму, што Беларусь увайшла такі ў састав Расіі. Вось калі ў гэтым напрамку рухацца далей, то вынікам нашай працы можа быць такое. І ведаеце, што я узгадываю? Я ўчора перед тем, как ехаць з Кракова да Варшавы, паглядзеў такі малы дакументальную стужку пра Каўчака.
І вось быў такі момант, калі ўсё так хісталася у грамадзянскай вайне ў Расіі, калі быў вялікі шанец, што армія Калчака дацісне чырвоных, і ў гэты момант Маннергейм прапанаваў Калчаку, што я цябе падтрымаю, Фінляндія, незалежная Фінляндія, я цябе падтрымаю, я пайду войскам на Петраград, і вялікі шанец, што мы гэта зробім разам. Але была адзіная акалічнасць, умова. Ты павінен, а Калчак был правитель России, ты павінен прызнаць незалежнасць Фінляндіі. Я тебя падтрымаю, калі ты прызнаеш незалежнасць Фінляндіі. І Калчак адмовіўся вельмі, ведаеце, як зараз я бачу шмат якіх палітыкаў, якія я не прадаю прынцыпы, мы не можем на гэта пайсці. Гэта ж тыповая Юлія Навальная. Так, я не прадаю Россию. Нет, Россия мусіць захавацца і у тых межах і гэтак далей. Рабіце, што хочаце. Што ў выніку мы, ведаеце, у вялікім сэнсе, в выніку мы зараз з вами размаўляем в Варшаве. Мы не ведаем, які был бы іншы шлях, але ў выніку чырвоныя засталіся ў Расіі, і мы зараз маем справу з наступствамі, у тым ліку таго рашэння Калчака, калі ён не пажадаў падтрымаць. І гэта ж трэба, Ленін прызнаў незалежнасць Фінляндыі. Так. У выніку. Так. Таму у гэты момант такі, ведаеце, прынцыповасць і такі упёртасць выніку можа прывесці да чагосьці такое вельмі дрэннага для самой Рэспублікі Беларусь, і таму я сумую, таму што няма ніякага такого простога выхада, такого вельмі, каб сказаў, вось гэта так, а гэта так, і пайшлі далей. Слухайце, у мяне тады для вас такое пытанне, а чаму тады ўсё ж такі не час захаду сёння рэагаваць на тое, што палітвязні выйшлі? Што будзе лепей? Чаму трэба гэты момант адцягваць на пасля выбараў? Можа быць, калі ўжо цяпер, калі гэты момант непазбежны. Так, але ёсць перамовы. Ўсё ж такі, ведаеце, маральная зноў акалічнасць, што ўсё ж такі пераможцам выбараў 20-го года з'яўляецца Ціхановская. І есть такая вось непрыемнасць, з гэтым трэба неяк танчыць. Але ж не шмат хто лічыць сёння, не шмат хто сумнеецца, што выбары будуць сфальсіфікаваныя ізноў. Так, але яны былі сфальсіфікаваныя ўсе 30 гадоў, і толькі ў 20-м годзе гэта да чагосьці прывяло. Таму гэта будзе наступны не выбар 20-го года, а выбары 15-го года, і зноў усё будзе, магчыма, ўсё будзе так, як было ў 15-м годзе. Яны таксама былі сфальсіфікаваныя, але гэта не прывяло да таго, што паслы з'ехалі з Менску. Мы разумеем. Вы думаеце, рэал палітык, а гэта яшчэ на фоне агульнай вайны, напружанасці ў Еўропе, і будзе вялікая спакуса, ведаеце как, оставить одну праблему Кремль, а ўсе астатнія у такі ў бачок, і ў тым ліку ў бачок і дэмакратыю Беларусі. Але мне здаецца, што на захадзе, я не магу казаць за ўсіх, і ўвогуле тут складана казаць упэўнена, але мне здаецца, што на захадзе ўсе ўжо вывучылі, што ўсё ж такі Лукашенко ён даверу не заслугоўвае, што ён шмат разоў падманваў, абводзіў захад вакол пальца і гэтак далей. І калі, вось вы кажаце, есть такая спакуса, каб з праблем застаўся толькі Пуцін, толькі Расія. А пытанне Беларусі, Лукашэнкі нейкім чынам вырашыць, заспакоіць і праехаць, умоўна кажучы. Але, все ж разумеюць, што не атрымаецца. Пакуль Лукашенко застаецца кіраўніком Беларусі, все дамоўленасці, якія могуць быць заключаныя, все гаранты, якія з яго боку могуць быць дадзеныя, чаго яны вартыя? Ведаеце, гэта добра разумеюць у Варшаве і Вільнюсе, і, магчыма, яшчэ ў Рызе. А чым далей, там іншыя абставіны, і там таксама змяняюцца палітыкі, мяняюцца пры ўладзе асобы, у якіх можа быць нейкія фантазіі, ці ілюзіі, што гэтыя папярэднія былі дурныя, а я вось тут з Лукашенко пайграюся ў гэтай гульні. Таму шмат вектароў могуць быць,
але сярод іх няма нейкіх пазітыўных сігналаў, таму і сумую, таму я так ціха я размаўляю аб вельмі сумных рэчах. Гэта мне ізноў нагадвае тое, што адбываецца ў ЗША. Там Трамп адкрытым тэкстам кажа, што вось ён-то прыйдзе і з Пуціным дамовіцца, і вайну скончыць, і ўжо раз і назаўжды гэта ўсё вырашыць. Вось я думаю, колькі пакаленняў еўрапейскіх палітыкаў за 30 гадоў так. Новых, да, новаабраных, яны прыходзілі з такімі ж, да, ось Сията с Лукашенко. Ну а што с этим Лукашенко? Ну, конечно, договоримся. А як іначай, да? Вось прапануем ему там то, вось прапануем, ну як же можна адмовіцца? Навошта хітрыць і не пагаджацца, да? Вось, ну але я ўсё ж таки, калі дыялог непазбежны, так няхай ён пачынаецца умоўна заўтра, няхай людзі выходзяць не ў сакавіку 25-го, а у кастрычніку 24-го, калі ўжо як это гістарычна, вот гістарычны шлях, да, спіраль гэта, яна круціцца ў гэты бок, у бок, як вы кажаце, з 2015 года, да, бок спакойных, ціхіх, сфальсіфікаваных выбараў без пратэстаў. Складана, Александр, с вами не пагадзіцца. Мы, канешне, не ў Беларусі, але ну звонку бачна, што як бы выйсці і пратэставаць успрымаецца не толькі намі як самагубства, але і беларусамі, якія ўнутры Беларусі. Як бы можна колькі заўгодна атрымаць фігу ў кішэні, але дастаць гэтую фігу, нават пабачыўшы чарговыя сфальсіфікаваныя выбары, мне здаецца, што такога не адбудзецца. Можа быць, нашыя слухачы паспрачаюцца, можа быць, ёсць нейкая іншая інфармацыя на гэты конт, іншае ашчушчэнне, да? Вось, але, ну, мне здаецца, што ніякі вулічны пратэст, ён у 2025, тым больш у лютым, да, ён усё ж такі немагчымы. Хацелось бы памыляцца, але які ў нас сумны выпуск атрымліваецца пакуль што, Александр? Просто жах. Ён рэальны выпуск, і чаму слухайце, так, давайте, чаго з гэтага мы не ведалі да таго, пачалі нашу размову? Не, ну, адна справа ведаць, а іншая справа вот крок за крокам, да, вось так вот, адно за адным, і ты пачынаеш як бы уяўляць сабе всю перспектыву. Так. Слухайте, ну как бы быў уже зараз гэты апытанка зноў Chatham House, якая тоже вельмі красамоўна кажуць аб тым, якое становішча зараз унутры Беларусі, і мы бачым, як как бы як стаўленне паміж Расіяй і Еўропай, ну прыкладна 3:1. 3 чалавека бачаць Беларусь не ў составе, а ўсё ж таки у некам саюзе з Расіяй, і адзін как бы падтрымлівае еўрапейскі выбар. Мяне радует то, што зараз падтрымка Расіі ўсё ж таки там меней за 40%, таму што калісьці яна была 60%. Мы павінны быць, ну, ўсё ж таки заўважыць тое, што ўжо няма такое аднабаковае, але ўсё ж таки, ну, ёсць рэальнасць, і мы павінны з гэтай рэальнасцю ўсё працаваць, а не з нашым уяўленнем рэальнасці аб тым, што заўтра усе беларусы выйдуць на плошчу да Стэлы. Да, я памятаю, мы так думалі у сакавіку 2021 года, калі пратэсты, вулічныя акцыі на пэўны час спыніліся, і было, ну, незразумела, што будзе далей. І вось 25 сакавіка, дзень волі, стала ўжо адносна цёпленька, ну і все такія, ну давайте, як бы, што далей? І некалькі чалавек, некалькі дзесяткаў, можа нават некалькі сотняў чалавек выйшла, але, канешне, гэта было вельмі хутка заціснута. І з таго часу толькі адзін выбух масавых пратэстаў быў, калі супала вайна і канстытуцыйны рэферэндум, поўнамаштабная вайна, ўварванне ва ўкраіну. Можа быць, то бок самі выбары, мне здаецца, триггерам уже не могуць стаць, да, можа быць, калі адбудзецца нешта падобнае, калі все ж таки Беларусь пачне больш, я маю на ўвазе афіцыйную лукашэнкаўскую Беларусь, больш актыўнае дзела вайне прымаць. Ну так,
калі раптам ядерную зброю таму яна і не пачне расчахляць. Да, я думаю, што ў Мінску гэта ўсё добра разумеюць у палацы незалежнасці, і больш за тое, відаць, хутчэй за ўсё могуць гэта неяк абгрунтаваць для Крамля, як бы даходліва патлумачыць, якія чырвоныя сцяжкі не хочацца пераходзіць і чаму. І тут у нас ёсць такі шанец пайсці да таго самага мукавозчыка. Так. Глядзіце, распавядайце, Александр, у чым справа. Видите, я пишу... Ужо можна крыху павеселей. Да. Я пишу артыкулы. Уже написал 2, напэўна, на гэтым самым, на заўтра ці паслязаўтра напишу 3, якія так маюць агульную назву «Што рабіць далей?». І было 2 часткі. Адна пра гістарычная шыза. Я абгрунтоўваў, чаму мы знаходзімся ў гістарычным шыза і как бы чаму нам яшчэ 6 ці 10 гадоў ім знаходзіцца. Тое, аб чым мы з вами зараз разважаем, гэта і ёсць гістарычная шыза. Так. Другая частка была аб выніках 2020 года, і я там распавядаў свой погляд, але не толькі свой, мне яшчэ дапамагаў калега Егору, таму што я не быў у 2020 годзе на вуліцах, і ён мне так трохі дапамог. І мы казалі аб тым, што было не так у 2020 годзе. Не для таго, каб тыкнуць у кагосьці, там, у Ціхановскую, ці ў Франака, ці ў кагосьці яшчэ, сказаць, вось ты вінаваты, давайте мы цябе зараз выведзем на плошчу ў Варшаве ці Вільна і падпалім, каб было легчэй. Не для гэтага. Не для гэтага, а для таго, каб зрабіць нейкія вынікі, каб на наступным коле не паўтарыцца. Каб калі будзе гэтая магчымасць, усё ж такі трохі было ўсё па-іншаму. І ведаеце, што чытаю я пазаўчора мукавозчыка, а у мне такая стаіць прылада, якая ўсё, што пішыць как бы пра мяне, там выкідвае ў тэлеграме, і я бачу, мукавозчык зноў пішыць такой вялікі артыкул, і я бачу, што там палова словаў з маіх гэтых 2 артыкулаў. І скончвае ён тым, што не трэба павёртвацца да мяне, не да мяне, а да нас спіною. Што трэба быць напружаным, што чакаць зноў небяспекі, у тым ліку тых самых вулічных акцый. І што я хочу сказаць, што, Андрэй, вы вельмі добра і разумна ўсё разумееце. Вам не трэба стаяць спіной, таму што ўсё будзе па новай на наступным коле і ўжо з гэтымі самымі аналізамі гэтых вынікаў, і ўсё будзе па-іншаму. Но я был вельмі здзіўлены, што вось у меня есть такі уважлівы чытач. Чытайце далей, там таксама будзе вельмі цікава, і ў канцы будзе, што мы будзем рабіць. Абавязкова. І вы думаеце, што гэта пойдзе яму на карысць? Яму на карысць, но то, што ён будзе, не ведаю, спаць меней, гэта абавязкова. То, што будзе там варочацца, гэта 100%. А можа быць, гэта пойдзе нам на шкоду? Можа быць, не трэба як это падносіць снарады рупору прапаганды? Ёсць гістарычныя, ведаеце, такія плыні, шляхі, якія не можа спыніць ніякая прапаганда, ніякое КДБ. Ніякае КДБ. Таму ці будзем мы гэта хаваць, ці будзем гэта казаць, гэта ўсё роўна случыцца. Беларусь ўсё роўна здарыцца, прабачце, Беларусь ўсё роўна нармальная еўрапейская дзяржава. Ўсё роўна. Таму как бы зараз тое, што адбываецца, яно не натуральнае становішча, ім трэба прыкладаць шмат рэсурсаў, шмат высілкаў, каб утрымліваць Беларусі ў гэтым становішчы. Таму ці я распавядаю аб гэтым, ці не, ўсё роўна гэта здарыцца. Беларусь еўрапейская краіна, тут я з вами згодны, а вось папрашу пракаментаваць заяву Юліі Навальнай. Мы ўжо згадвалі яе крыху. Я ўпэўнены, што міма вас яна не прайшла. Не прайшла, але ці можаце вы дакладна узгадаць, таму што я памятаю, што яна казала аб тым, што вось тут хто-то кажа пра, што трэба разабраць, там неяк такое было жорсткае слово нейкае. Менавіта так, дэкаланізаваць Расію, кажа нехта, і мы іх всіх знойдзем. Таму што дэкаланізаваць Расію не трэба. Расія мусіць застацца ў сваіх межах, але ўвайсці ў
таксама еўрапейскую сям'ю. Мяне якраз ваши развагі про тое, што Беларусь еўрапейская краіна і наштурхнули, тому што адна з заўвагаў да Навальны была про тое, што вайсці ў еўрапейскую сям'ю краіна, большая частка якой знаходзіцца ў Азіі, у тых межах, у якіх яна сёння ёсць, можа даволі праблематычна, як бы. Ну і яшчэ адзін наратыў быў праблематычна. Яшчэ адзін наратыў быў пра агульную мову і агульны культурны бэкграунд. І вось вашы это ейнае слово, да, пра тое, што нельга дзяліць Расію. Народы аб'яднаныя агульным культурным бэкграундам. Ну, гэта значит, што Юлія вось тое, пра што вы казалі, штурхаем санкцыямі Лукашэнку абдымкі Пуціна, а Беларусь у межы Расіі, да? І тады гэтыя словы Навальнай будуць уже датычыцца і, уласна кажучы, Беларусі. Бо як Пуцін і яго прапаганда кажуць пра 3 сестры, там, адзін народ і гэтак далей, так аказваецца. І Навальна са свайго боку кажа пра то, што аб'яднанае агульным бэкграундам раз'ядноўваць не трэба. З аднаго боку, гэта з нашага пункту гледжання, з беларускага, да, падаецца вельмі небяспечным для нас. Но мы разумеем, што гэта азначае, што адзін крок да таго, каб Беларусь, ну, тое, пра чым мы зараз уже казалі. Абараняць культурны бэкграунд, там... Так. І ёсць гэты бок. І выглядае гэта так, што Юлія не разумее самую канструкцыю, як зараз пабудавана Расія. Таму што Расія, мы павінны ведаць, што павінны думаць аб гэтым, што Расія засталася адзінай каланіяльнай дзяржавай, якая не прайшла ў гэты шлях развала. Калі мы паглядзім на Великабрытанію, то, напэўна, яны маглі б быць у становішчы зараз, як мы згубілі Вялікую Брытанію. Мы ж былі там на ўсіх частках света, мы былі найбуйнейшай краінай. У нас было 300 мільёнаў у пачатку 20-го стагоддзя. За агульным бэкграундам все. За агульным бэкграундам. І вось мы гэта ўсё згубілі, засталося, што там, гэтыя выспы, якіх не відаць, так? Але яны чамусьці сябе не б'юць грудкі, і гэта не з'яўляецца тэмай выпускаў на BBC, і гэта не з'яўляецца размовай, таму што яны разумелі, што былі такія часы, але яны скончыліся. Гэта эвалюцыя краіны. Калі ты падтрымліваеш сувязі з тымі краінамі, якія раней былі калоніі, але не таму, што ты ўжо тут галоўны. Таму, што ты, вось, праз гэты самы, магчыма, культурны бэкграунд, але з незалежнымі краінамі, так? І шмат, калі мы паглядзім на астатнія краіны, то мы з вялікіх краін пабачым тое ж самае. І сёння, запытаеце мне, чым аб'яднаныя... Слухайте, я савецкія часы вельмі самого себя пытаў, а што ў мяне адзінага з туркменам? Добра, я добра стаўлюся да туркменаў, але што мяне аб'ядноўвае з туркменамі? Я б сказаў, што трэба уявіць сабе, каб сказаць, што вы аднолькавыя, адзін народ. Так. Таксама зараз мы разумеем, што ёсць у Расіі вось гэтая частка прыкаўказская, якой тое, што яны ее захапілі, гэта гісторыі, 170 гадоў толькі. Так? Ёсць часткі, там, бурацкія, татары тыя ж самыя. Гэта ўсё іншы культурны слой. І калі ў іншых краінах, магчыма, аб'ядноўванне праз нейкія агульныя грамадзянскія каштоўнасці, то ў Расіі ж іх няма. Няма гэтых грамадзянскіх каштоўнасцей. І больш за тое, калі частка еўрапейская, там Масква ці Санкт-Петербург будзе вельмі хутка рухацца ў бок нармальнага стаўлення да звычайных правоў чалавека, то як хутка да гэтага будзе рухацца Чачня? Што павінна адбыцца ў Чачне, каб там задумаліся пра права геяў? Бог з ім з Кадырам, ведь справа ж не ў Кадыраве, у Чачні. У Кадырове таксама, але все ж таки не. І таму Расія не з'яўляецца некай адзінай такой структурай. Но і яшчэ есть такая пагаворка аб тым, што караван ідзе з хуткасцю самага павольнага верблюда. Таму Расія ў таком складзе будзе рухацца ў бок Европы з хуткасцю Чачні. Таму яна, магчыма, гэтага не тое, што не разумее, а не дае себе часу аб гэтым паразважаць. Но па-другое, калі ты з'яўляешься, паглядзіце з іншага боку, калі ты з'яўляешься не беларускім палітыкам, а расійскім палітыкам,
А ці можаш ты выйсці і сказаць: я за развал России? У тебя няма такой магчымасці. Таму што людзі не ўяўляюць сябе па-за вось гэтай вялікай Расіі. Вы сказалі, што яны не аб'яднаныя грамадзянскімі каштоўнасцямі, правамі чалавека, павагай там, але яны аб'яднаныя чым? Ілюзія існуе, ілюзіі і некай памяццю. І таму яна не можа выйсці і наўпрост расіянам казаць вось гэта. Таксама, як не можа некаторыя людзі, у тым ліку, мне здаецца, што і сам Навальны не мог адказаць шчыра на пытанне пра Крым. Ведаеце? То есть ён не мог сказаць словамі тое, што мы з вами ў гэтай студыі, Крым украінскі па законе. Калі будзе па-іншаму па законе, тады будзе па-іншаму, а пакуль па законе ён выключна украінскі. Гэтага не можа казаць шмат расіянаў, гэтым іх праблема. Но з Юліяй вось так паглядзім, што будзе далей, але то бок як бы калі ты пазіцыянуеш сябе як палітык вось гэтай вялікай Расіі, то пляшы так по правілах вялікай Расіі. Кажы тое, што падабаецца выбаршчыкам вялікай Расіі. Так. Ёсць фенаменальны інструмент, сродак. Перастань сабе пазіцыянаваць як палітык вялікай Расіі. Паабяцай всім, хто захоча свабоду, аўтаномію і гэтак далей. І сканцэнтруйся на тых рэгіёнах, уласна, якія застануцца, і на тым, што ім трэба і гэтак далей. Вы разумееце, ведаю, чаму гэта немагчыма. Гэта складаны працэс. Складаны. Першую чаргу ён, канешне, мусіць адбыцца ў галаве палітыка. Так. Вось, але я сустракаюся шмат з расіянамі і, ў прынцыпе, не тое, каб усе, але шмат хто на гэтым пытанні вялікай Расіі, велічыя, ён ламаецца, таму што яны рэальна не ўяўляюць сабе па-за... То бок, трэба неяк апраўдваць для сябе вот это вот все, што вось яны мелі няшчасце нарадзіцца ў гэтай краіне. А калі дапусціць, што вот невялікая яна, і сэнс весь всего вось гэтага вось губляецца. І вот яны ў такой пасцы. Так. Але, на жаль, у гэтай пасцы з імі і мы. Вось так вось, праз агульны культурны бэкграунд. Вось мне здаецца, што у Данецкай і Луганскай абласцях Украіны і ў Крыме яны таксама пайшлі абараняць агульны культурны бэкграунд. Гэта нават амаль так і гучала. Там рускамоўных крыўдзіць. Трэба іх там, значыцца, прыгрэць і абараніць. З іншага боку, у нас прыклад Курскай вобласці. Я б сказаў, што я баюся, што Пуцін прыйдзе ў Беларусь абараняць гэты культурны бэкграунд, але мы бачым, што ён у Курскую вобласць не можа прыйсці абараніць свой культурны бэкграунд агульны са сваімі грамадзянамі. А тут уже... Полічыце, колькі раз мы сказалі культурны бэкграунд. Тут уже культурны бэкграунд всем культурным бэкграундам. Культурны бэкграунд, это вообще свае. Расіяне, вось, так што, можа быць, прайшоў той час, калі трэба было баяцца Росгвардію, якая стаіць там на межах Беларусі. Няма больш той Росгвардіі для такіх мэтаў? Думаю, што і няма. Таму што яна ўся там недзе ваюе у бок там Данецкай і Луганскай, занятая настолькі, што не можа дайсці да Курска. Таму, так, вы маеце рацыю, калі б у нас зараз былі нейкія свае сілы, то зараз быў бы той самы момант. Але... Дзякую Украіне, канешне ж. Але... Так, канешне. У гэты момант мы можам прабросіць такі ланцужок да тэмы. Ведаеце, на пачатку 30-х гадоў таго века у польскай часці сённяшняй Беларусі праводзілі апытанкі не наконт нацыянальнасці, а наконт той мовы, якую чалавек лічыць роднай. І вось у гарадах, ведаеце, якія былі вынікі? 39% польская, прыкладна 37% габрэйская. Іврит был? Ідзіш хутчэй. Ідзіш, конечно. Іврит штучна створаны. Так, ідзіш, но, прабачце, я не сам.
і там беларускай амаль не было. То бок вось тое, што свята, якому мы зараз ідзем, і тое, што сказаў Лукашенко, мы павінны перагледзець стаўленне да нейкай часткі нашай гісторыі. Ён крыху не так сказаў. Ён сказаў, сёння там была нарада пра тое, якім будзе новы нацыянальны гістарычны музей. І, дарэчы, ну вось я не дужа прыняў да ўвагі гэтыя навіны, мне здаецца, летась, пра тое, што музей гістарычны. Як бы апраўдваючы гэта тым, што ну маленькая, там будынак уже не змяшчаецца, там куды-небудзь там выселяць, да, пабудуюць новы будынак, высветлілася, што гэты будынак новы будзе уздоўж праспекта Пераможцаў, там, дзе быў парк Дрымленд, да, значыцца, цяпер там будзе уже шмат і архітэктурна раскрытыкаваны і гэтак далей. І я вось не асабліва не даў увагі гэтым навінам. А цяпер бачна, як взяліся за гісторыю лукашэнкаўскія ўлады. Новы падручнік. Значыцца, беларуская гісторыя ў кантэксце сусветнай. Новы прадмет, фактычна. І вось нацыянальны гістарычны музей састарэў, будынак аддадуць каму-небудзь, каму ён больш патрэбны, пабудуюць іншы, і там-то ўжо будзе правільная гісторыя. І вось пра што вы пачалі казаць, оказывается, мы раней сароміліся, ну, гэта калі Лукашэнку паслухаць, некаторых датаў, перыяду беларускай гісторыі. А цяпер перасталі сароміцца. І вы думаеце, я так зразумеў, што гэта пра... Сароміліся мы таго, як уступілі в хавру з Гітлерам, да, савецкія ўлады, пакта Молатава-Ріббентропа, і таго, што забралі сабе заходнюю Беларусь, якая ў 39-м уваходзіла ў, я б сказал, з 21 па 39 1900, і яна ўваходзіла ў склад Польшчы. Цяпер гэта у нас свята, Дзень народнага адзінства, да, здаецца, другі год будзе адзначацца... Уже трэці, да, будзе адзначацца... Сашліце вы за святамі дзяржаўнымі. Ну, якая дзяржава, як бы такія і святы. Тут нікуды не падзенешся. Вы как бы з большасці беларусаў, бо 80% беларусаў не ведаюць пра гэтае свята і нармальна спяць. Відаць, дагэтуль саромеюцца крыху гэтага гістарычнага перыяда. Але вось Гітлерам перамога. Да, але вось Лукашенко ўжо перастаў саромецца. Нармальна. Прымірыўся неяк гістарычна. Што мне ў гэтым было... Ну, я думаю, што ён пра гэты перыяд, бо я не бачу іншых перыядаў, пра якія можна казаць вось так. Можа, з 91 па 94 год ён мог яшчэ саромецца, ў прынцыпе, крыху. Вось. Ведаеце, што мне было ў гэтым цікавага? Я там чытаў кніжку пра баскаў, пра там рэгіён у Іспаніі, дзе было такое уздым нацыянальны баскаў менавіта, але праз пабудаванне вялікага там не толькі кааператыва, а ну, шмат якіх кааператываў пад адзінай назвай Мандрагон. Зараз там працуюць 80 000 чалавек, і ён зараз існуе, і там выручка амаль 10 мільярдаў долараў. Гэта такі сусветны парадокс, як гэта адбылося. Мне было цікава, я напісаў пост аб гэтым у Фейсбуке, і мне напісаў адзін чалавек, я не магу его назваць яго прозвішча, аб тым, як тыя ж самыя кааператывы існавалі ў той вёскі, дзе нарадзіліся мае і отец, і дзед, і ўсе па маей лініі. А гэта вёска 100 гадоў да 100 кіламетраў да Мінску. То бок яна беларуская, але ў 30-х годах яна была польская, все размаўлялі на польскам, ніхто не ведаў, што будзе потым неяк па-іншаму. І вось там быў настаўнік, які ў 27-м году прыехаў да гэтай вёскі, а потым, калі ў 45-м у нас жа было то, аб чым не будзе напісана ў новым падручніку, аб тым, як высялялі палякаў каго на захад, а каго на ўсход. І вось ён з'ехаў туды на захад, частка беларусаў з'ехала туды бліжэй да Германіі, не таму, што яны вырашылі, а іх падманулі. Ім абяцалі, што ну вось паедзеце пад Люблінам, побач з Беларусю будзеце жыць. Насамрэч іх засунулі вагоны і павезлі туды засяляць тэрыторыі нямецкія, якія былі раней, якія сталі польскімі. І вось ён з 27 по
напэўна 45 ці раней працаваў у беларускай вёскі, потым уже жыў у Польшы, але ён у 60-х годах напісаў такое вялікае пісьмо аб тым, як было у 30-м годзе. Ну, да яго звярнуўся чалавек, які жыў у гэтай вёскі. Ну і што было ў вёскі? Быў сельскагаспадарчы кааператыў. Калі там некалькі дзесяткаў жыхароў вёскі скінуліся і пачалі працаваць разам у сельскай гаспадаркі. Быў жаночы кружок, якія выйшлі, якія вучыліся разам дамашняй гаспадаркі, шмат чаму ішлі, як лепей там сажаць, не ведаю, агарод. І ў тым ліку у той момант пачалося будаванне, прабачце, але туалетаў з гэтымі сценкамі з нармальных, не ямы, а как бы вось нармальных этих самых, малых будыначкаў, якія яшчэ зараз дзе-нідзе працуюць. А ў той момант адбыўся такі спажывецкі кааператыў. Таксама 74 чалавека скінуліся сваімі грашыма і зрабілі склеп, краму у сяле, і гэта была сумесная маёмасць. Гэта кааператыў. Ён зарабляў грошы, ён там зарабіў 1000 злотых, напэўна, за якісьці год. Разам адкрылі млечарню, кааператыў малочны. Там было 279 чалавек, якія здавалі туды малако. Яно было сразу на 4 вёскі. І ён таксама працаваў разам на карысць усіх. І вось мы, я не ведаю, якая з гэтых структур, але вось гэта сапраўдная. Мы можам зараз паказаць нашим гледачам. Вось гэта сапраўдная выпіска па гадах і па месяцах выплат, нейкіх выплат у златовках у гэтым самым селе. Я не ведаю, якая з гэтых структур, но мы бачым, што ўсё скончваецца якраз на 39 на верасні 39-го года, што лагічна. 39-го года. Планы былі на той момант пабудаваць цагельню, кирпичный завод цагельня, так? На ўсіх таксама кааператыўную, то бок сумесную маёмасць, перабудаваць гэту мельчарню і цагельную школу для дзяцей адбудаваць. І гэта ўсё адбывалася у гэтай вёскі. Гэта не было дзяржаўнай маёмасцю, гэта было кааператыўнай, як бы зараз сказалі, агульнай маёмасцю. І вось у гэта ўсё прыходзяць у 39-м годзе саветы, якія кажуць, мы зараз гэта ўсё разбурым, у нас будуць калхозы. Калі паглядзець гэтага пункту гледжання і не слухаць тое, што кажуць у нас зараз па тэлебачанні пра нейкую панскую Польшу, якая там рабіла нейкі прыгнёт для беларусаў. Магчыма, з пункту гледжання паланізацыі яно так і было. Польша паміж войнамі не была добрым месцам для культурнай Беларусі, мы разумеем. Але как бы з пункту гледжання вось такога гаспадарчага жыцця, гэта ўжо не выключна ў гэтай вёскі, а цалкам гэта было такая нармальнае месца для жыцця. І калі прыйшлі там саветы, то высветлілася, што ўзровень жыцця на захадзе там у 3-4 разы лепшы, чым у Савецкам Саюзе. І шмат чаго яшчэ адбывалася. Я зраблю з гэтай нагоды выпуск, бо мне вельмі цікава не той, як гэта на падручніках, а той, як гэта адбывалася на маёй такой амаль радзіме. А можам мы яшчэ, мне здаецца, што мы не звярнулі ўвагу на адну важную акалічнасць на гэтым аркушы. Можам мы яшчэ раз паглядзець на яго? Паглядзіце проста, лічбы-то растуць. Конечно. Вось, у 35-м годзе было 407. То бок мы не ведаем, чаго гэта, да? Так. Вось, можа быць, пасля эфіру, да? 407. Гэта не пазыкі, гэта ці выплаты ў бок кагосьці, ці выручка, магчыма. Да, і яны вось вагаюцца, да, вось бачым, што ў 38-м у верасні, у жніўні, у верасні таксама больш за 2000. Вось, але ўвесь час назіраецца рост за апошнія гады. І драматычна... Добрыя прадпрымальніцкія здольнасці. Да, то бок, все развівалася, все росло, як бы лічбы раслі, надоі, там, я не ведаю, целебленне долгунца адбывалася вельмі паспяхова. Да, і тут прыйшоў 39 год, верасень, саветы, і далі
баюся, што рост скончыўся, пачаліся калгасы. Там, давайте так, калгасы, ведаеце, на Захаднай Беларусі калгасы пачаліся толькі пасля ўжо 45-го года, бо яны не паспелі зрабіць калектывізацыю, гэтым было шчасце там гэтых земель. Яны паспелі зрабіць, нацыяналізировать усе прадпрыемствы, па-першае, па-другое, яны забралі грошы, то бок усе ўклады, якія былі ў банках вялікія, яны забралі себе, банкі нацыяналізавалі. А у стаўленні да звычайных беларусаў там было так, што калі ў тебе максімальная сума, якую менялі з злотых на расійскія савецкія рублі, была 300 злотых, гэта был заробак, напрыклад, заробак бухгалтара за месяц. Вось гэтую суму ты мог памяняць і па курсе, які быў 3 разы меншы, чым быў сапраўдны курс, бо яны, як заўжды, як тых известиях нарисовали 0,64 копейки, так вось і лічылі. А все астатняе была вялікая там спекуляцыя, люди куплялі і перавозілі за мяжу у Польшу. Яны зрабілі вялікі дэфіцыт тавараў, бо парушылі все сувязі з Польшай, а просто не прывезлі тавараў з Савецкага Саюза, і быў чорны рынок, пачаўся розніца ў цэнах была ў 10 разоў паміж цэнамі ў крамах і тое, што можна было купіць. Далей пачаўся, 120 тысяч чалавек вывезлі з Захаднай Беларусі кудысьці там у бок Сібіры. Гэта не было так жорстка, як было у астатніх, калі гэта было на 10 гадоў раней, але ўсё ж такі гэта было. І няма нічога таго, каб можна было сказаць, а затое, магчыма, мы можам казаць там пра некую беларусізацыю, магчыма, гэта быў такі плюс, але якім коштам гэта была беларусізацыя, гэта вялікае пытанне. Але падсумоўваючы, вось з гэтага Лукашэнка нарэшце саромецца перастаў. Мне здаецца, што ніякага пакаяння ўсё ж такі з таго часу не адбылося. Больш за тое, негатыўны эфект для гэтых тэрыторый, ён працягвае замоўчвацца, тое, што людзей з заходняй Беларусі расстрэльвалі ў курапатах, напрыклад, гэта вядомы факт, як бы і знаходзілі там дакументы. І пра гэта маўчаць дагэтуль, афіцыйныя нейкія крыніцы. Мне здаецца, што перастаць саромецца можна будзе толькі прайшоўшы праз пэўнае пераасэнсаванне, ачышчэнне, пакаяння. Нічога такого не было проста. Нам же значна лягчэй, чым Юлій Навальны. Нам значна лягчэй. Нам таксама лягчэй, як і странам Балты, таму што яны могуць казаць у вялікім сэнсе, што гэта зрабілі не мы, што гэта зрабілі з намі. І таму гэта дастаткова лёгка прайсці праз прызнанне таго, што савецкі рэжым был ні ў чым не лепей, чым гітлераўскі рэжым. Нічым ён не быў лепей, што тое, што адбывалася на нашай тэрыторыі, гэта гвалт над насельніцтвам. Прызнаць гэта адзін раз, забараніць савецкую сімволіку і пайсці далей. Тым больш, што нам, ведаеце, нам вельмі пашанцавала. Таму што як бы то не было, вось гэта гісторыя з Захаднай Беларусю, гэта тое, чаго трэба саромецца, але ў выніку мы атрымалі дзяржаву амаль у межах той самага рассялення беларусаў, якое было на пачатку 20-го стагоддзя. Нам вельмі пашанцавала. Не таму, што Сталін, ці Ленін, ці Гітлер вельмі жадалі нам аддаць гэтую дзяржаву. Не. Нам пашанцавала такі гістарычны такі казус. Нам пашанцавала, мы можам лічыць ад 91-го года юрыдычна статус незалежнай дзяржавы. Понятно, зразумела, што ёсць там гістарычныя корні ад 11 стагоддзя к 18 году, але ўсё ж такі юрыдычна гэта 91 год мы можам не цягнуць за сабой гэтую вялікую адказнасць, вялікую гэтую ношу, вялікі гэты мех усякага, прабачце, гуана. Сказаць себе, што так было, давайте жыць у 21 стагоддзі. С таким культурным здабыткам знаходзімся тут мы, але мы бачым, што ў Беларусі ідзе справаўся ў іншы бок пакуль што, і зусім па-іншаму ацэньваюцца тыя падзеі, і зусім
па-іншаму, па іншых прычынах перастаюць іх саромецца дзеючыя беларускія ўлады. Ну, паглядзім. Як бы, мне здаецца, тут не адбылася такая традыцыйная для цяперашняй Беларусі сітуацыя, калі дзве рукі, 2, 3, 10 рук, якімі дзейнічаюць улады, яны робяць кожнае сваё, і адна шкодзіць іншай. Ну, умоўна кажучы, мы чакаем ад палякаў нейкіх саступак. Там хочам весці нейкія перамовы, хочам абмяняць пачобута на каго-небудзь, каб Сікорскі прыехаў і забраў, да? Агучваюць некаторыя. З іншага боку, мы адкрываем, мяркуючы па ўсім, музей, у якім будзе сказана класна мы этим палякам нападали в 39-м, забрали сваё, і няма чаго тут як бы саромецца. Так. Вот. Якую рэакцыю мы гэта будзем мець у Варшаве, не складана абсалютна як бы сказаць і прадказаць. Яна была ў 21 годзе, калі мы адзначылі Дзень народнага адзінства, то была разбурэннем польскіх могілкаў. Была ўжо рэакцыя, у польскай прэсе гэта назвалі святкаваннем пакта Гітлера-Сталіна. І можна сидзець доўга за сталом в Палацы Незалежнасці і казаць сваім чыноўнікам: наладьце мне стасункі з Польшай. Але калі праз месяц, 2 ты гаворыш пра палякаў зусім іншае, ну, відаць, ускладняеш крыху ім задачу. І чаго яны не едуць? І чаго дагэтуль вот стасункі з Польшай не наладжаныя, будзеш ты пытацца яшчэ праз 2 месяцы ў сваіх чыноўнікаў. А сапраўды, чаго? А што здарылася? Вось так вось гэта ўсё, ну... Нагадвае, як Пуцін зараз мяне здзівіў тым, што ён сам здзівіўся, а чаго гэта Германія не купляюць у нас газ па той веткі, якая яшчэ працуе, паўночнага гэтага шляху. Ну, яны не разумеюць, што справа не ў грошах. І Лукашенко таксама не разумее, што справа не ў грошах, а ў чымсьці іншым усё ж такі. У справядлівасці, можа быць, у гістарычнай памяці. Ну, так, у сумленні, так 100%. Каб пачаць гэта разумець, трэба выйсці на нейкі іншы цывілізацыйны ўзровень. А пакуль гэтага не адбылося. Сябры, гэта быў вечар. Гэта быў проста самы песімістычны наш выпуск, самы песімістычны дыалог з Александром Кныровічем за апошнія 2 гады у гэтай студыі. Ну, спадзяюся, што да наступнага выпуску з'явяцца якія-небудзь аптымістычныя нагоды. Тым больш, што, ну, вось мы пачыналі з вызвалення палітвязняў, ёсць абгрунтаванае такое чаканне, што якраз вось да гэтага дня народнага адзінства все ж таки выпусціць яшчэ каго-небудзь. Праваабаронцы нават кажуць пра нейкіх знакавых палітвязняў, якія мусяць пакінуць турмы. Будзем чакаць. І магчыма, хаця наш наступны эфір яшчэ будзе але магчыма ўжо што-небудзь будзе ясна. Вось. І, магчыма, будуць хорошыя нагоды для хорошых навінаў. Ну, а пакуль як ёсць. Як ёсць. Дзякуй вялікі, Александр. Да пабачэння. Дзякуй вам і да пабачэння праз тыдзень. Чакаем добрых навін. Пакуль.